Стары аўтавакзал быў пабудаваны яшчэ ў 60-е гады мінулага стагоддзя і збольшага абслугоўваў патрэбы калгаснага рынка, каб людзі з раёнаў маглі прыехаць сюды нешта прадаць або купіць. Пасля адкрыцця новага аўтобуснага тэрміналу ўзнікла пытанне, што рабіць з гэтым будынкам і вялікай тэрыторыяй у самым цэнтры горада. Складанасць сітуацыі не толькі ў тым, што ў гістарычным цэнтры пустуюць вялізныя плошчы. Перанос аўтавакзала паўплываў і на гандаль, які традыцыйна існаваў у гэтым месцы. Некаторыя пункты зачыніліся. Тыя, што засталіся, адчуваюць падзенне продажаў. Изменилось очень много, меньше поток людей стал, естественно. Выручка снизилась минимум в 2 раза. В принципе, кто его знает, из-за этого или не из-за этого. Может, вообще уже такая уличная торговля немножко себя изживает. У аналагічнай сітуацыі апынуліся і прадаўцы нехарчовых тавараў. Калі раней на гандлёвых радах каля старога вакзала было не прабіцца скрозь натоўп, то цяпер ранейшага наплыву пакупнікоў не відаць і блізка. Сельские люди приезжали сюда, сейчас, меньше, далеко идти. Жалуются, что очень далеко. Вокзал, они ходят здесь и говорят, что неудобно. Да, меньше людей стало ходить, естественно. Меньше прогуливаются люди. Туристов меньше, соответственно, здесь стало. Немножко меньше стали покупать. Ходили люди, как-то больше приезжали. Такім чынам, пусты аўтавакзал нясе гораду не толькі эстэтычныя, але і эканамічныя страты. Менш пакупнікоў, менш падаткаў ад продажаў. Таму гарадскія ўлады зараз займаюцца пытаннем, што рабіць са старым вакзалам. Архітэктары мяркуюць, што трэба брацца за ўвесь квартал у межах вуліц Міцкевіча, Пушкінскай, Куйбышева и Карбышева. Мы планируем сделать улицу пешеходной, улицу Пушкинской, и сделать рыночную площадь, и сделать, возможно, торговую площадь, многофункциональную площадь перед старым автовокзалом. Площадь, где каждый день могла бы меняться функция. На такой шматфункцыянальнай плошчы можна ладзіць кірмашы і канцэрты, усталёўваць сезонныя атракцыёны і летнія кафе. Але што рабіць з самім будынкам старога аўтавакзала? Мы спыталі меркаванне брастаўчан. Для народа, для души, чтобы было. Центр развлекательный, что-нибудь такое похожее, чтобы было. Стоянку хорошую, потому что у нас проблема с автотранспортом в районе, именно в районе нашего центрального рынка. Какой-нибудь торговый центр, потому что все-таки это центр города, и мне кажется, этого здесь не хватает. Найбольш рэалістычны варыянт стварэння гандлёвага цэнтра. Іншае пытанне, ці захаваецца стары будынак. Архітэктурнай каштоўнасцю ён не з'яўляецца і можа быць знесены. Дакладна вядома, аднак, што гарадскія ўлады будуць патрабаваць ад інвестараў, каб у праекце быў шматузроўневы паркінг. Мы объявим конкурс на разработку идей квартала в названных улицах. И я думаю, что лучший вариант рассмотрим, может быть, выставим на общественное обсуждение, для того, чтобы определиться, что бы там хотелось бы сделать, под что выставлять, какой инвестиционный проект там сделать. Перабудова квартала мусіць закрануць і суседні гарадскі рынок. Зачыняць яго не збіраюцца, але на парадку дня стаіць пытанне рэканструкцыі. Якія ідэі адносна гэтай тэрыторыі ухваляць гарадскія ўлады, стане вядома на працягу 2 месяцаў. Валентин Бойко, Тыгран Акопян, тэлерадыёкампанія «Брэст».